Вітаю ўсіх, шановное господарство. Подводим вынікі 2025 году. Не святкуем. Подводим вынікі. Рыхтуемся до горшага, а спадзяемся на лепшае. Я спадзяюся і зычу нам усім, што ў 2026 годзе Украіна пераможа, і мы ўсе ў голас зможам сказаць тое, што казаў Владимир Зеленскі, віншуючы Украіну ў 2025 надышоўшым годзе акурат год таму. Я паўтару ягоныя словы, што мы ўсе зможам сказаць «Жыве Беларусь», бо будзе жыве Беларусь толькі, калі будзе слава Украіне. Да перамогі, толькі разам і назаўжды.